з успамінаў Ядвігі Чаплінскай. Вельмі важнай падзеяй у жыцці была жаніцьба. Па традыцыі хлопец пасылаў сватоў да дзяўчыны спачатку на запытанне. Калі бацькі і дзяўчына давалі згоду, то ў наступны раз сват прыязджаў ужо з жаніхом. Маладыя людзі бліжэй знаёміліся, болей сустракаліся, пасля жаніх прыязджаў з бацькамі. Гулялі заручны, бацькі жаніха запрашалі нявесту з бацькамі на перагледзіны. Аглядалі, дзе маладыя будуць жыць, як будуць весці гаспадарку. Мама расказвала, што аднойчы паехала свацця, зайшла да нас у хату, паставіла на стол бутэльку віна і кажа: «Я сват прысланы, каб быў стол засланы». Але сястры на той час не было нават і 20 гадоў, ды і хлопец той ёй не падабаўся, таму свацця атрымала адмову. Яшчэ не раз да сястры прысылалі сватоў на запытанне, але ўсім было адмоўлена, бо сэрца яе было занята хлопцам са сваёй вёскі. У тыя гады не было вясельных салонаў, шлюбныя сукенкі шылі на заказ. Толькі трэба было мець адпаведную тканіну. Сястра гаварыла, што так і не змагла знайсці лепшага матэрыялу, прыйшлося шыць сукенку са штапелю. Уражваюць вэлюмы таго часу. Над галавой яны былі высока сабраныя складачкамі-зборкамі, аздабляліся пацеркамі, белымі кветачкамі і лісточкамі, таму выглядалі як карона. Прыкметай цнатлівасці нявесты быў маленькі мёртвы вяночак, прымацаваны да вэлюма. А сам вэлюм быў доўгі, ніжні край ляжаў на падлозе. А як маладыя ішлі да алтара, то яго неслі асістэнткі. Сукенкі былі закрытыя, з доўгімі рукавамі, падкрэслівалі сціпласць нявесты. Модна было белую сукенку і вэлюм упрыгожваць зелянінай. Найчасцей прышывалі лісточкі з вазонаў, папараці альбо шпарагуса. Букеты нявесты былі з сезонных кветак. Пазней ужо некаторыя маглі дазволіць сабе купіць калы, лілеі, гладыёлусы. Складана было дзяўчатам у тым плане, што іх строі з натуральных тканін камячыліся і патрабавалі прасавання перад кожным выхадам. А даўнейшы прас быў на вуглях, яго трэба было так разагрэць, так акуратна вугольчыкі раздзьмухаць, каб ніводная іскрынка не ўпала на сукенку, каб ніводзін дробачак попелу не зваліўся на светлую маркізетавую блузачку. Музыка тады была мясцовая, гармонік, бубен, дудка або скрыпачка. А якія тады былі модныя танцы, а ўсе шпарныя. Вальсы, полькі, танга, кракавяк з пераходам, кракавяк з полькай, лявоніха, факстрот. Хлопцы, якія сачылі за модай, былі падстрыжаны пад польку. На забаву прыходзілі ў штанах галіфэ і хромавых ботах, начышчаных да бляску. Падэшва ў ботах была раменная, цвёрдая. У час танцаў, асабліва полькі і кракавяка, стаяў такі стукат ад гэтых ботаў, што нават заглушаў музыку. Аж прагіналася падлога, звінелі шыбы ў вокнах. Удзельнікі і відавочцы тых забаў успамінаюць, што падчас такога вэрхалу бывае нават гаслі лямпы. Трэба адзначыць, што ў вёсках амаль да паловы 60-х не было электрычнасці. Жыццё, у тым ліку і забавы, вяселлі, харэзьбіны адбываліся пры керасінавых лампах.